той час один книжник устал и, выпробовываючи Иисуса, сказал: «Наставник, что мне робить, как отрымать у спадщину житию вечную?» Иисус отказал ему: «У законе что написано? Як читаешь?» Той сказал в отказ: «Люби Пана Бога твоего всем сердцем твоим, и всею душою твоею, и всею мощью твоею, и розумом всем твоим, и ближнего своего, як самого себе». Иисус сказал ему: «Слушно ты отказал, так роби, и будешь жить». Але той, жадаючи оправдаться, сказал Иисусу: «А кто мой ближний?» Отказываючи на это, Иисус сказал: «Один человек ішов з Єрусалима у Єрихон і трапив у руки разбойников, які зняли з його одіння, побили його і пішли, покинувши ледь живого. Випадково некий святар ішов тою дорогою і, убачивши його, пройшов мимо. Так само і левит, будучи на тим місці, підійшов, поглядів і пройшов мимо. А некий самарянин, проїжджаючи, знайшов його і, убачивши, злитувався. Подійшов, перев'язав йому рани, поливаючи олеєм і вином. Посадив його на свого осла, привез у заезд і поклопотився об їм. А на другий день, од'їжджаючи, достав 2 динари, дав корчмару і сказав йому: «Поклопотися об їм. А коли потратиш больше, я отдам тобі, коли вернуся». Хто з гэтых трох, на твою думку, был ближним тому, кто трапил у руки разбойникам? И он сказал: той, кто поступил с ним милосердно. Тогда Иисус сказал ему: иди и ты роби так само. Это слово Пана. Главное, ты, кто ходит довжей в костел, дитинства, ці уже давно, напевно, чув такую приповесть, популярную такую казку, историю, яка була про одну женщину, яка молилася в костеле и объявился Иисус, сказал: завтра рихтуйся, завтра приду до тебя в гости, в твой дом. Там женщина пришла, целый день прибирала, мыла в окна, подметала, чистила хату, подрихтовала стол смачный, все свои самые пригожие, накрыла посуд, ну и стала чекать. Чекала целый день, пришел до ее сусед, и сусед, конечно, попросить позичить, и она сказала: ну, дала в тебе, пробачу, все подрихтовала, тут гость для меня, Бог прийде сьогодні. Приходили племянники погуляться, и она сказала: не, не развалите мой порядок, який я навела, мне сьогодні прийде Бог, прийдете іншим разом. Прийшов до її некий бездомний, просячи їсти, на що вона так само сказала: ну, я б тобі дала, а, на жаль, все тут подрихтовано для Христа, для мене сьогодні гость прийде. Ну і, конечно, ніхто не прийшов. Наступний день прийшла в костел, бачила Христа: ну і що, де ти був, де ходив? Він каже: я приходив до тебе 3 рази, тільки ти мене не прийняла. Ведаємо цю популярну історію. І так само сьогоднішня постать, сьогоднішнє Євангеліє доволі популярне, доволі шмат коментарів на цю тему, популярне у темі справи доброчинності, милосердності. Многие в костеле организации, структуры базуются на поступе доброго самарянина, на этом Евангелии. Многие домы, святыни, некие реколекційні доми, центры носят ім'я дому самарянина, наприклад. Каритас християнский так само на этой идее базуется. Але давайте так само приглядимся постаті гэтага самарянина больш дакладна. Што сапраўды значыць быць самарянином и што сапраўды гэта значыць милосердность. По-першае, ты книжник, который пытается Иисуса, он пытается: наставник, что мне робить, как атрымаць у спадчыну жыццё вечнае, как быть збавленым. А Иисус дае ему заповедь любови и гэтую приповедь. Что мне робить, как быть збавленым? Это умова для того, как быть збавленым, как после смерти трапіць у неба. Часто мы глядим на справу милосердности, ці доброчинности, как на некий такий додаток до нашего життя, ці некий такий, християнский бонус, ці некий такий спосіб, яким я себе могу, ну так, я ось там допомог некому,
ахвяру даю, касцёл кажу, касцёлу дапамагаю, і на ахвяру даю, і працую, і ксяндзам там на імяніны, на дні нараджэння скидываем все подарунки, купаем. Это добра і прыемна, і дзякуй. Але часто наша дабрачыннасць, яна ці міласэрнасць базуецца менавіта з такой ідэяй, ну гэта нейкі дадатак, так? Гэта не. А сёння Евангелие кажа выразна, гэта так рабі і будзеш жыць. Гэта тое, што павінна быць у крыві, з малаком маці. Жаданне дапамагчы бліжнім. Пытанне, ось задаеце слушнае пытанне, а хто мой бліжні? Езус у гэтай прыпавесці дае адказ. Але любоў да Бога і бліжняга, жаданне міласэрнасць, гэта пастава добрага самараніна, гэта не нешта, што не тое, што я выпрацоўваю ў сабе, але тое, што з'яўляецца умовай майго уваходу ў неба, альбо не ўваходу ў неба, то значыць у пекла. У першым чытанні мы чулі словы Моисея, які кажа: будзеш слухацца голосу Пана Бога, запаведь, якую сёння даю табе, запаведь любові Бога і бліжняга, это не нешта далёкае, это нешта вельмі блізкае, тое, што павінна быць у тваім сэрцы. Моисей кажа гэта, калі ўжо народ прыйшоў у зямлю абяцаную, яны чакаюць, каб увайсці, каб заваяваць, ведаем, Моисей не ўвайшоў, ён памёр, увёў Ісус Навін, і Моисей, развітваючыся з народам, прапамінае ўсё, што Бог зрабіў, прапамінае тое багацце, якое яны вось атрымаюць, зямлю, маёмасць, гісторыю, караля свайго, увойдуць у зямлю абяцаную. І прыпамінае ім, што умовай для таго, каб вы там выжылі, з'яўляецца любоў да Бога і да бліжняга. Выконванне запаведзі, выконванне канкрэтна першай галоўнай запаведзі любові. Так вось, што значыць быць самараненным, ці што значыць гэтая постаць добрага самаранена? Першае, звернем увагу на тое, што чалавек, які выходзіць у падарожжа, якога абрабавалі, ён выходзіць з Иерусалима у Ерихон. То быў Иерусалим, памятаеце, Ерихон гэта гэта горад арабскі на узбярэжжы, на акраінах, там недалёка Иерусалима, але гэта горад пракляты. Это город, вакол якога Ісус Навін з народам прайшлі 7 разоў, памятаем Біблію, протрубілі трубы, сцены разваліліся, яны ўзялі горад, і сказаў Ісус Навін: хто адбудуе яго, той адбудуе на касцях сваіх дзяцей. Так сталася. Это город, у якім жылі, можна сказаць, сланцы, трушчобы нашыя. Город, у якім жылі габрэі, практыкуючы там не жылі. Там жылі пракажоныя, там жылі розныя прыбыльцы з іншых народаў, бедныя, адкінутыя, грэшнікі розныя. І этот чалавек туды ідзе з Иерусалима, горада святого. Можна сказаць, сімвал нашага часта жыцця, выхаду вось мы з касцёла, не знаю, з веры, пачынаем адыходзіць. Пакрыху, потихоньку, униз, і з'язджаем на самое дно. З'язджаем такі Ерихон, город дэпрэсіі, пракляцця, старажытны город. Или город дэпрэсіі называюць так само. Вельмі нізка. І это сімвал некай духовнага крызісу. І Езус, гэты добры самаранін, таксама Езус не раз прыходзіць у Ерихон, дзе там аздараўляли. І большасць цудаў Езуса ён чыніць па-за межамі Иерусалима. Значыць, міласэрнасць адбываецца не ў межах нашага камфорту. Касцёл, моя парафія, тут дзе мне выгадна, я дапамагу тым, хто ў перспектыве мне можа дапамагчы, хто можа адказаць, альбо можа нешта мне даць, альбо перад кім я магу ў вачах вырасці, аўтарытэт зарабіць. Толькі я памагаю там, дзе мне не хочацца ісці. У месца праклятае, адкуль усе ўцякаюць і дзе мне хочацца адвярнуцца. А вельмі часта это нашы блізкія, з якімі не хочам размаўляць. Вельмі часта это калегі ў працы, ад якіх усе адварочваюцца, ці нашы суседзі, якім бы мы ахвотна адпомсцілі. Там ёсць месца праклятае. І бачым, як праходзяць побач з гэтым чалавекам абрабаваным святар і левіт. Праходзяць міма. Часта мы аўтаматычна святар і левіт так асацыюем з духавенствам, святарамі, особо монахами, и с православными, и с католиками, что вось так яны все святары, батюшки, ксяндзы все одинаковые такие, да? Особливо люди светские, неверуючі, так кажуть. Але не тільки, серед католиків так само з'являється шмат наракань. Але гэтая постаць святара і левіт, это не тільки духовенство.
Мы так само в першую чаргу. Але это сімвалізуе кожнага з нас, такого хрысціяніна, который на ўсё знойдзе свае аргументы, як гэты кніжнік, жадаючы апраўдацца, а хто мой бліжні? Чаму яны не падышлі да гэтага апрабаванага чалавека? Не таму, што былі злыя. Яны знайшлі сабе аргументы. Можа, баяліся папасці ў нячыстасць рытуальную, дакранаючыся да гэтага чалавека пабітага. Можа, баяліся таксама, што іх абрабуюць, акрадуць і паб'юць. Можа, гэта быў нейкае мышленне старое, што вось, ага, раз так сталася, значыць, ён сабе заслужыў. Я тут не буду Богу уваходзіць у дарогу. Значыць, ён заслужыў, Бог пакараў. А можа, гэта было звычайнае незаўважанне, таму што не ўмелі заўважаць. Мелі справы важнейшыя, больш прыгожыя перад вачамі. Міласэрднасць заўсёды яна нечакана. Па-другое, самаранец сустракае патрабуючага, і добры самаранец сустракае разбітага чалавека па дарозе, калі праходзіў мімо, ён не планаваў, ён не ішоў спецыяльна ў дом нейкіх калекаў, старцаў, інвалідаў, не шукаў, каму мне дапамагчы і ні стратэгіі не выпрацоўваў. Ён бачыў чалавека, які патрабуе, убачыў чужынца. Самарані і габрэі ненавідзелі адзін аднаго. Ён убачыў ворага. І важна тут зразумець таксама, што міласэрнасць гэта не конкурс нейкі, гэта не стратэгія, не выбар нейкі, дзе я вось планую і наколькі мне гэта акупіцца, аказваць міласэрнасць. Гэта дапамога таму, каму пашле Бог. А часта Бог паслае тых, каго мы не хочам. Памятаецца мне, калі пачынаў працаваць у Жодзіна, приехала такая семья была, не один раз, некалькі разоў, некалькі семей прыязджалі з Германии, пратэстанты, уже старэйшыя, они сказали, у нас ёсць сродкі, фінансы, мы хацелі неяк дапамагчы людям, патрабуючым вашым парафіям. Мы сцешыліся, размаўляючы з імі, як аказалася, там был цэлы спісак умоў, што гэта павінна быць, мы грошы не дадзім, мы павінны сустрэцца з гэтымі людзьмі, упэўніцца, што яны патрабуюць гэтыя дзеткі, што іх радзіцелі не п'юць, не кураць, там нічого не судзімі, што годныя людзі, яны павінны даказаць, яны павінны з намі пайсці, там, в магазин, мы ім купім, што яны хочуць, і цэлы спісак умоў. Это уже не міласэрнасць. І часта мы, хрысціяне, так себе паводзім, што я б зрабіў, я б дапамог, але ён сабе заслужыў, але Бог пакараў, але ёсць іншыя важнейшыя справы. І так сабе тлумачым. А хто мой бліжні? Як ім можна дапамагаць? Ён же сам не столькі зла прычыніў і так далей. Як можна прабачыць? Як можна ўдзяліць свой час? Ён іншых не заўважае, чаму мы павінны яго заўважаць. Часта ёсць гэтых шмат, але міласэрнасць, яна не выбірае. Яна аказваецца там, дзе пашле Бог. Вельмі часта гэта нелёгкая справа. Вельмі часта гэта людзі зусім, якіх мы не чакалі. Па-трэцяе, самаранін, ён чужынец. Самарыя і Юдэя это былі народы блізкія, якія пракліналі, ненавідзелі адзін аднаго стагоддзямі. І тут ён аказвае міласэрнасць свайму вораgu. Это для нас знак того, што міласэрнасць, дабрачыннасць гэта справа, якая не залежыць ад нейкай палітычнай, нацыянальнай, эканамічнай, ад сацыяльнай нейкай, ад груп розных, ад пазіцый. Міласэрнасць яна заўсёды паказвае, што любы чалавек заслугоўвае быць шанаваным. Любы чалавек з'яўляецца чалавекам. Ёсць такі прыгожы фільм, зняты на фактах падобна, можа і кніжка нават ёсць. Думаю, многія глядзелі, з маладых асабліва. Называецца «По соображениям совести». Про войну, про чалавека, амерыканска-японскую войну, калі чалавек пайшоў свядома служыць у войска, але не браў, сказаў, я не буду браць зброю ў рукі. Ён быў медыкам і падчас баёў там рэкордную нейкую лічбу выцягнуў людзей раненых і ўратаваў ім жыццё. І што цікава, ён ратаваў, я потым глядзеў інтэрв'ю з сапраўдным акцёрам, сапраўдным чалавекам, які гэта расказваў. І ён ратаваў не толькі сваіх, а таксама ворагаў. Чалавек заўсёды чалавек. Кожны чалавек заслугоўвае міласэрнасць. Канешне, дзякуй Богу, у нас няма вайны, але вельмі часта мы перад тым, як аказаць міласэрнасць, 3 разы падумаем і вешаем ярлыкі. І найчасцей няма ў нас в жыцці міласэрнасці і дапамогі толькі таму, што ніхто не аказваецца ў выніку годным нашай увагі. Бо ўсе маюць нейкія слабасці.
І апошняя рэч, шмат можна тут казаць, але апошняя, на якую хочу звярнуць увагу сённяшняга самараніна. Самаранін аказвае канкрэтную, прафесійную, прадуманую дапамогу. Ён не прыходзіць і не кідае грошы, ну, сядзі, палячыся, ласкава, там, да, дэманстратыўна. Ён прыходзіць, аказвае спачатку першую медыцынскую дапамогу, паліваючы раны алеем, віном, давозіць яго до месца, дзе яму кажуць дапамогу, да карчмы, на сваім транспарце, можна сказаць, на сваім асле. Там клапоціцца пра яго. Ад'язджаючы, пакідае грошы, гэта значыць, ён мае грошы на гэта. Ён мае, ён падумаў, ён кажа, калі вярнуся, я заплачу, калі не хопіць. Ён прадумана, канкрэтна, прафесійна. Міласэрнасць таксама в шырокім сэнсе гэтага слова, добро, дабрыня, можам аказваць прафесійна. Это уметь. Крыху хочу адысці ад тэмы і одну рэч каментаваць, вельмі тут добра паказана в гэтым Евангелии. Недавно ў Севедань было у нас Дзень незалежнасці, парады, салюты, і ў выніку чаго загінула жанчына. Конечно, як у нас по традыцыі в Беларусі паднялося там розныя размовы, хто як, і мы, як і то умеем, вельмі прыгожа падзяліліся, хто за, хто супраць. Адныя кажуць, што гэта нічого не сталася, так здарылася, што трэба знайсці вінаватых, пакараць. Іншыя кажуць, што вось, навошта это ўсё патрэбна, лепш грошы аддаць там тым і тым. Я думаю, што ніхто нікому нічого не дасць. Але гэта, шановны, гэта такая пастава, пазіцыя, падобна як вось гэты святар і левіт. Праходзіць, яны таксама маглі побач праходзіць і панаракаць. Якой мы дзяржаве жывём, што так можна, начало ты рымляне давялі, што так вось чалавека можна на дарозе пабіць, каля Іерусаліма недалёка. Як гэта так можна? Да чаго давялі? Да, лепш гэта там выкарыстаць. Таксама так маглі міма праходзіць і панаракаць па мове. Хочется сказаць, не хочу шукаць прычын ці чаму. Мне здаецца, просто звычайны непрофесіоналізм у канкрэтных дзеяннях. І гэта праяўляецца несур'ёзны падыход у многіх сферах. Паглядзіце, у нашым жыцці, у медыцыне, у адукацыю, у школе, боимся лекі купляць беларускія прадукты, беларускія наракаем. Мы наракаем вось так самі на сябе, на сваю краіну. І пытанне, мы будзем дальше наракаць, ці можем нешта змяніць. А змяніць мы можам, калі я адказна, сумленна выконваю свае абавязкі. Раблю тое, што раблю. Я не могу памяняць усіх вакол мяне, але могу адказна рабіць сваю працу. Я ніколі не забуду сведчанне адной асобы маладой з нашай парафіі, якая сказала, цяпер ужо працуе, сказала, што за гады вучобы на медыцыне, калі вучылася, не пропустила ні адной лекцыі. І цяпер это доктор, да якога, малады доктор, да якога ходзіць шмат людзей шануюць. І много у нас у горадзе, у нас у парафіі людзей шчырых, адданых, якія добра выконваюць сваю працу. Это ёсць таксама учынак міласэрнасці, калі я раблю тое, што павінен рабіць. Я адказваю за то, як я выхаваю сваіх дзяцей, тому што яны будуюць будучыню нашай краіны. Можам наракаць на сістэму, на дарогі, на вось абы як парады, салюты, казаць, што можна было інакш. Падобна Іуда сядзеў каля ног Езуса, калі жанчына абмывала Езусу, але і многія выціралі валасамі, казаў, што вось гэтыя грошы можна было інакш выкарыстаць. Але здрадзіла Езуса не жанчына, толькі Іуда. Давайте зададзім сабе пытанне, ці мы кім мы бачым сябе ў гэтым Евангеліі? Ці добрым самаранінам? Ці можа тым святаром, левітам, які праходзіць міма? Можа тым чалавекам патрабуючым? І для каго я магу быць самаранінам? Для каго хачу, а для каго сапраўды павінен быць і магу? А хто для мяне з'яўляецца такім самаранінам, для которого павінен дзякаваць Богу, а можа ніколі яго не заўважаў нават побач з сабой? Аказваецца, ён быў тым, хто, дзякуючы каму я жыву. Амін.